У Беларусі выяўлены новы штам каранавіруса «Дэльта». Гэта пацвердзіў Рэспубліканскі навукова-практычны цэнтр эпідэміялогіі і мікрабіялогіі. Ці варта шклаўчанам асцерагацца новага штаму захворвання, мы пацікавіліся ў галоўнага санітарнага ўрача раёна Артура Касцюкевіча. Больш за год чалавецтва змагаецца з каранавіруснай інфекцыяй. І толькі, здавалася б, колькасць захворванняў стала змяншацца, як грамадскасць узрушыла навіна аб выяўленні новага індыйскага штаму каранавіруса «Дэльта» у многіх краінах свету, у тым ліку і ў Беларусі. Индийский штамм коронавируса, он отличается тем, что у него произошли мутации в белке, так называемые шипики этого коронавируса. За счет этого он более заразен, чем обычные штаммы коронавируса, даже более, чем британский штамм. Сейчас его распространение в некоторых странах, по информации, которую мы получаем, до 90%. Нягледзячы на несуцяшальныя лічбы, панікаваць не варта. Лепшы спосаб засцерагчы сябе — прытрымлівацца сацыяльнай дыстанцыі, насіць маскі і абавязкова вакцынавацца. На данном этапе самая эффективная защита от коронавируса – это, конечно же, вакцинация, которая сейчас проходит у нас в стране. В Шкловском районе на сегодняшний день уже привито более 10% людей, подлежащих вакцинации. Это где-то 8,7% от всего населения нашего района. Зрабіць прышчэпку ад каранавіруснай інфекцыі можна бясплатна, звярнуўшыся ў раённую паліклініку або сельскую амбулаторыю. На жаль, многія жыхары раёна ўсё яшчэ не скарысталіся такой магчымасцю. У сувязі з чым мы выйшлі на вуліцы горада і запыталі ў шклаўчан, як яны ставяцца да вакцынацыі і ці збіраюцца рабіць прышчэпку. Скажите, пожалуйста, как относитесь к вакцинированию? Хорошо относимся. Съездили с мужем в поликлинику, вакцинировались «Спутником Ви». Чувствуем себя отлично. Немножко сомневаюсь, потому что много информации, которая против прививок. Но я думаю, что все же надо привиться. Отношусь к вакцине положительно. В ближайшее время сделаю прививку. В принципе, я отношусь положительно, но насчет прививки пока думаю. Ну, я надеюсь на свой иммунитет. Я как медсотрудник положительно отношусь к вакцинированию, и вот сейчас еду в поликлинику, чтобы привиться. А в целом, как считаете, прививка, нужно ли ее делать? Конечно, я считаю, что да, нужно, это залог вашего здоровья.